Пам-пам-пам. Відзік. Нядаўна адбыўся афіцыйны анонс Kingdom Come Deliverance 2. Вось першая частка ролевай гульні пра простага чыліка з багемскай вёскі часоў свяшчэнна-рымскай імперыі. Так, значит, недзе на пачатку 15 стагоддзя гэта там уся гэта падзея адбывалася. Гульня мае адметную тое, што самабытную бяскласавую ролевую сістэму, здольнасці і характарыстыкі растуць у залежнасці ад таго, што гулец робіць і кажа праз разгалінаваныя дрэвы дыялогаў. Рэпутацыя... Так, мне трэба, бо я могу перасунуцца. Всё добра, садзі. Окей. Рэпутацыя заснавана на выбары гульца і таму можа прывесці да розных наступстваў. Вялікая свабода дзеянняў і шмат каму яна зайшла. У сярэднім адзнакі ад прэсы былі каля там 8 з 10. То бок не супер топ, не 10 з 10, але ж такая моцная высокая адзнака. Праўда, улічваючы, як гэтыя адзнакі апошнім часам раздаюць усім налево. Інфляцыя адзнак. Інфляцыя, да. Вялікую цікавую тэорыю. Давайте абмяркуем, што будзе ў новай частцы па інфармацыі з розных крыніц, якая, ну, наконт гульні, якая павінна выйсці напрыканцы бягучага года. Дакладна дату пакуль падаецца ўсё ж такі няма, но гэта будзе гэты год і хутчэй за ўсё там можа быць восень, бліжэй да зімы, у тыя часы, калі лепш за ўсё рабіць рэлізы гульняў, лепш за ўсё прадаваць буйныя праекты, канешне, калі не будзе побач іншых сур'ёзных канкурэнтаў. Значит, у нас тут будзе сістэма бітваў на баёў, на гэты раз будзе яшчэ больш брутальны, смяротны. Яна падкрэслівае рэалізм таго, што адбываецца. Акрамя таго, ужо ў самым пачатку трэйлера ў руках аднаго з салдат можна заўважыць агнястрэльную зброю, якую прадставілі ў сіквеле. Разбірацца з падобнымі гарматамі таксама са стрэльбамі будзе не так проста. Намякнулі, што пры няправільным карыстанні зброі гулец можа, напрыклад, падарваць сам сябе. Ну, вось вам і рэалізм. Распрацоўшчыкі імкнуліся максімальна праўдзіва і пераканаўча перадаць абраны перыяд мінулага, кансультуючыся для гэтага са сваімі гісторыкамі. Але аўтары разумелі, што ім трэба захоўваць баланс паміж рэалізмам і захапляльнасцю самой гульні. Ну, гэта насамрэч важна. Насамрэч гэта важна, што у рэалізм можа занадта ўжо так паглыбіцца, што яна проста будзе нецікавай. Так, рэальнае жыццё не такое цікавае, як намагаецца. Яно больш павольнае, яно ж менш цікавае, і там можа быць шмат нудных рэчаў. Ну так, менавіта ад якіх мы спрабуем уцячы ў відэагульні. Ну так, і там гэта нас спаткаць, гэта ты такі, чорт, знову што мне гэта ўсё. У роліку паказалі кадры з горада Кутна-Гара, які толькі згадвалі ў першай гульні. У сіквеле яго можна будзе свабодна даследаваць. Гэта вельмі вялікае паселішча ў параўнанні з тымі, у якіх быў наш галоўны герой, як у Індрых. Інджрых. Ну, Індрых, ён падаецца, ўсё ж такі Індрых будзе больш па-славянску. Па-славянску Інджрых, это ж чэх. Інджерых? Інджрых. Я не ведаю такі. Індрых мне чамусь ну, паглядзі. Мне падаецца, што ўсё ж такі Індрых, яно неяк больш па-славянскі гучыць. Ну, добра, пакуль ты глядзіш. У гульні будзе толькі адзін загрузачны экран. Горад, вось гэты вялікі, будзе размешчаны на адной з дзвюх карт. Вось, як паведамлялася раней... Індржых. О! Это веру. Індржых. Адразу згадваецца прикол пра словацкага... Як там... ладно, не буду, не успомню. Жегаш Бженшичкевич? Не, это поляк, я про писика. Ну, чисто... Не ведаю таких приколов. Чисто славянское прозвище, там что-то родовый, теперь ты будешь командиром писик. Ну, что не что так, командир писик. Ну, вот, затруднивается. Вось, горад будуць дзве вялікія карты, кожная з іх будзе памерам з карту з першай часткі. І вялікі горад будзе размешчаны на адной з гэтых дзвюх карт, тады як на другой можна будзе наведаць вялікі замак, які будзе бачны практычна з усіх куткоў лакацыі.
гульні будзе толькі адзін загрузачны экран, як вы зразумелі, паміж гэтымі дзвюмя картамі. Новым геймерам не абавязкова трэба ведаць падзеі арыгінала, каб разумець тое, што адбываецца ў працягу, хоць пры гэтым антаганіст першай гульні Марквард фон Ауліц вернецца. Это лысы дзядзька там такі быў у першай частцы. Чалавек з адсутнасцю валасоў на галаве. Будзем паліткарэктнымі, нават да злодзеяў. Пробачай. Індржых, так? Індржых трапляе ў новы горад выпадкова, першапачатковы ён імкнецца наведаць іншае месца, але лёс заводзіць яго ў гэты горад, дзе яго рабуюць, а жыццё перакульваецца да гары нагамі. Сам горад знаходзіцца пад аблогай караля Жыгімонта. Я адразу палез глядзець, ці не той. Не той. Гэта іншы. Гэта ён быў таксама ў першай частцы. Гэта, як я зразумеў, я пайшоў гугліць у нашу Вікіпедыю, гэта хутчэй за ўсё, як я зразумеў, заходзячы з кантэкста, кароль Венгрыі у той момант. Хто проста не ведае, Жыгімонт і Езмонт, ну гэта ж як бы адное. Таму галоўнаму герою трэба будзе хавацца і шукаць саюзнікаў, каб не загінуць. Маецца на ўвазе, вось як я сабе і пазначу, маецца на ўвазе кароль Венгрыі. Па часе зноў-такі я палез глядзець, у гэты час ужо наспяваюць гусіцкія войны, гусіты. Я не ведаю. Гэта не гусі? Праблема ў гусях. Я спадзяюся, у нас у асноўным дарослая, дарэчы, мне падаецца, аўдыторыя. Я думаю, што большасці з іх, я адукаваная, мінімум яны чулі штосьці пра гусітаў. Гэта былі такія таварышы ў Баеміі ў 15 стагоддзі, яны там ваявалі з усімі. Я ўжо не памятаю, там, здаецца, рэлігійная штосьці. На рэлігійнай тэме узначальваў усю. Здаецца, там была справа ў тым, што ось гэта ўсе вераспавяданне, усе абрады яны ішлі, падаецца, на нямецкай мове. А гусіты хацелі, каб на чэшскай, на іх мясцовай роднай мове было ўсё вялося. Вось, карацей, гэта была адна з прычын, але я, конечно, могу памыляцца. Вось такі вось я гісторык вучыўся на гістфаке, не памятаю нават, што там гусіты, што яны там хацелі. Гэта пачатак 15 стагоддзя, якраз там 20-й, падаецца, 1400 нешта такое год. У прынцыпе, гэта вельмі блізка да Kingdom Come Deliverance, таму імаверна ёсць і Жыгімонт гэты, і што гусіты нейкім чынам будуць, таму што распрацоўшчык чэшскі, перыяд гісторыі вельмі цікавы, таму што гэта пасля валодання Свяшчэннай Рымскай імперыі якраз такі чэшскага, багемскага караля, як там Карл IV, падаецца, быў, ён лічыўся там адзін самым шыкоўным, цудоўным каралём, і чэхі яго там любяць і шануюць у сваёй гісторыі. Вось, і у гэты перыяд і гусіты яны таксама гэта адметная, як бы такая гістарычная падзея і людзі чэшскай гісторыі, таму я думаю, што нейкім чынам яны абавязкова гэтых гусітаў павінны у сябе там згадаць. Дарэчы, адразу вспомніў пра, калі вось зноў-такі з тэму гусітаў, калі вучыўся, карацей, калі праходзілі гэту тэму, нам настаўнік-выкладчык распавядаў, што чэхі прыдумалі у той час вельмі дзіўную такую рэч, якой часта карысталіся, канкрэтна яны, гучыць, конечно, жудаснавата, яны любілі выкідаць гэтых самых. Вось заляталі ў горад, усіх гэтых, хто там быў галоўны, пачынаючы ад мэраў, бургераў, іх мясцовых, бургамістраў, усю уладу выкідаць з вокнаў просто на вуліцу. Вось, яны заляталі ў будынак, з вежы, ўсё, з усіх з вокнаў просто выкідалі. Гэта была такая адметная рысавасць. Фішка наша фішка. Это наша фішка. 15 стагоддзя. Можна выкінуць людзей. І табе нічога за гэта не будзе. Вось, яны любілі гэтым займацца. Любы кіпіш выкідае чалавека з вакна. Нічога, не зважаючы ні на што. Вось, так што вось быў такі у нас невялічкі гістарычны экскурс.
Вернемся да гульні конкретна. Самі што датычыцца боек бітваў, блізкі бой, то розныя дэталі зноў будуць мець вялікае значэнне. Гаворка ідзе пра вугал нападу, з якога ты б'еш, вагу зброі і таму падобныя рэчы, наколькі я ведаю, у першай частцы там таксама гэта была сістэма даволі такая своеасаблівая. Складаная. Так, і яе не назовеш, тыпу, што ты просто заклацваеш ворага адной там самай кнопачкай, там сапраўды трэба было крыху папацець, каб да яе прызвычаецца і каб зразумець увогуле, як яно працуе. Супраць разнастайных супернікаў трэба будзе выкарыстоўваць унікальныя віды зброі, бо не ўсе мячы могуць там, напрыклад, прабіць любую броню, часам давядзецца ўзброіць сякерай або булавой. Акрамя таго, у гульні будуць розныя віды арбалетаў. Маленькія арбалеты хутчэй перазараджаюцца, але іх там сіла атакі ніжэй. Яны таксама могуць не прабіць броню а вялікія арбалеты прыйдзецца зараджаць, напрыклад, абедзвюма рукамі, то бок нельга будзе выкарыстоўваць шчыт. У сіквеле, дарэчы, можна будзе, гэта вельмі важна, зараз слухайце, у сіквеле, дарэчы, можна будзе гладзіць не толькі сабак, але і коней. Гэта вельмі самае важнае змяненне ў сеттынгу. Рэліз Kingdom Come Deliverance 2 адбудзецца, як я ўжо і казаў, да канца 2024 года на 3 асноўных платформах. І я думаю, што гэта важны працяг, гэта цікавая падзея гэтага года. Я ведаю, што сярод нават там маіх падпісчыкаў Рудзі часценька узнікаюць парады наконт пагуляць у Kingdom Come, ці там агляд зрабіць на Kingdom Come, то бок яна людзей цікавіць. Мінімум таму, што гістарычна такі падзеі цікавыя там адбываюцца. Мне з таго, што я пабачыў, па-першае, гэта сіквел, і Вавра, ён у гэтым відосе удзельнічаў, які анансаваў Official Game Reveal, ён казаў, што яны, зразумела, рабілі гульню на працягу апошніх 6 гадоў, і як часта бывае з сіквеламі, ёсць надзея, што гэта будзе нашмат лепшая гульня, чым была першая. Яна стане, пэўна, крыху больш лагоднай да новых геймераў, таму што, пэўна, яны захочуць прадацца большым накладам, чым гэта было у выпадку з першай часткай, і атрымаць больш прыемную, скажем так, крытыку з боку гульцоў і, у прынцыпе, тых усіх рэцэнзентаў. Па-другое, з таго, што я бачыў і бачу, гэта курва вельмі прыгожая гульня у плане і арт-дызайна, і асяроддзя, і увогуле прапрацаванасці брані, латаў, у якіх будуць бойкі, таму што тут у некаторых момантах нават добра відаць. Зразумела, гэта трэйлер, як там выйдзе ўсё па выніку на рэлізе, мы яшчэ не ведаем, але выглядае вельмі прыгожа, і я не ўпэўнены, якого ўзроўню відэакартка спатрэбіцца, каб гэта ўсё пацянуць, і комп, у прынцыпе, каб гэта ўсю гэту прыгажосць назіраць на ўласныя вочы і атрымоўваць. Калі гэта будуць не 100-тысячныя арміі, дык яшчэ больш-менш, сутычкі недзе ў закутках гарадоў, там з 2-3 гэтымі войнамі, гэта яшчэ не так страшна, але калі гэта будзе сапраўды нейкая вялікая мачылава, от там... Якая у цябе відэакартка на... 3060 зараз стаіць. Глядзі, ўжо падбірайся. Дык ужо, я ўжо адчуваю, ўжо, гаўно ўжо, ўсё, трэба нешта новае. Там, дарэчы, кажуць, што 5090, 5080 прадставяць дзесьці у Q3, пэўна. Ужо новае пакаленне NVIDIA цалкам верагодна можна з'явіцца. А калі вяртацца да Kingdom Come, прыгожа, люта, і я скажу, што Kingdom Come гэта мая свяшчэнная рымская імперыя. Пра гэтую гульню я
раз на тыдзень перыядычна успамінаю і такі вось бы зараз пагуляць, чаму я не гуляў, калі была магчымасць. Слухай, вось ты правильно вось ты так сказаў, і я з тобой пагаджуся, што гэта гульня ўзнікае на арбіце маіх інтарэсаў вельмі часта. То бок нейкім чынам яна ўвесь час так перад вачамі неяк пралятае, недзе з'яўляецца. То ўвесь час яна нібыта недзе знаходзіцца, такая тыпу мой час прыспее. Ты яшчэ пагуляеш у мяне. Так што ну і гэта ж не проста так, таму што яна сапраўды спадабалася людзям, яна сапраўды самабытная, цікавая, інтарэсная. Мне чамусьці з'яўляюцца вельмі такія ўражанні, што гэта, не хочу сказаць, ведьмар здаровага чалавека, тому што ведьмар у прынцыпе гульня трэцяя частка здаровага чалавека. Што гэта такі ведьмар на рэалізме, ведьмар такі на ультрарэалізме, дзе вось ну вось так будзе. Сапраўднае вось гэта сярэднявечнае жыццё. Лютае, бязлітаснае, нейкае крывавае і пры гэтым такое шабанутае. Там же вольніца, там же шмат што можна рабіць, чым займацца, і гэта ўсё вельмі можа цікава атрымацца. Вось, пакуль што даем крэдыт даверу Вавры і яго камандзе. Сіквелы звычайна, што Mass Effect 2, што Max Payne 2, хаця за гэта мяне могуць пабіць. Яны, ну, увогуле, якія б не былі сіквелы, яны звычайна лепшыя за першую частку, таму што выпраўляюцца шмат якія памылкі і распрацоўшчыкі. Асабліва гэта добра, калі ў першай частцы шмат інавацыйных ідэй, якія яны вось толькі прыдумалі ўсе, вау, ну гэта прыкалдэсна, але можна было б зрабіць лепш, і вось яны ўжо свае інавацыйныя ідэі перарабляюць і робяць лепш, а не тое, што ну ты заходзіш першую частку, робіш просто такая же, як усе астатнія гульні, зразумеў, што другая частка у цябе не будзе не моцна адрознівацца ад першай, а тут ужо у іх ёсць база інавацыйная, ім просто трэба яе вышталцоўваць і рабіць лепш тое, чым яны і так ужо здзівілі шматлік. Адзінае, што не ведаю, ці можа яны, калі захочуць прадацца большым, трэба, зразумела, будзе казуаліць нешта, спрасціць. Ну, слухай, я вось тут, пэўна, нават з табой не пагаджуся, таму што наколькі казуальнай можна лічыць Baldur's Gate 3 гульню. Яна складаная, але там сістэма баёў усё роўна звычайна настольная, яна нічым не выбітная. А тут я ў тым сэнсе, што просто чалавек можа сесці, тут нешта трэба рабіць, там з якога кута трэба ўдарыць, нешта яшчэ можа... Ну так, пэўна, калі ў іх баёўка сапраўды складаная, так, то пэўна вось гэта... Калі ты пачалі такі наглядзіцца, вау, сярэднявечча, там нешта, рыцары, пойду, уключаю, там далі трендоў 10 раз за першыя. А як какаць? А як какаць тут? Ён і выключыць, і ўсё. Не, ну, гэта не абавязкова так, конечно. Я ж не кажу, што мы ўсе тут дурныя казуальныя, просто калі ідзе размова пра нашмат большае кола гульцоў, трэба мець на ўвазе, што гэта людзі, якія просто хочуць бавіць час, а не пацець і пердзець і радавацца. Слухай, а яна ў стыме будзе? Я штосьці... Що значить, я зараз патэлефаную паліцыю, сэнсі. Я просто бачу тут просто узгадванне ПК, она... Не, ну калі просто ПК, я зараз уключу свой, гляну. Конечно, беларускі было бы з тым паглядзець. А, так, ёсць у стыме, ўсё добра. Ёсць у стыме. Это у тебе беларускі? А, не, чакай. А, не. У меня трэба лагініцца. Ну так, а мне не трэба, зараз зайду хутенька. Вось, ад сабе яшчэ дадам, што пакуль што з таго, што пазначана на старонцы стыма гэтай гульні, інтэрфейс будзе перакладзены на большасць папулярных моваў. Тут будзе і польская, тут будзе руская, чэшская, калі вы ведаеце. А вось поўнае аўдыа і субтытры пакуль што пазначаны толькі для ангельскай мовы. То бок, прынамсі, наконт субтытраў гэта даволі дзіўна. Мне падаецца, субтытры таксама павінны быць ва ўсіх варыянтах агучкі. Добра, халера з ім з аўдыа, гэта зразумела. Я гэта працуе, не можа зразумець. Што? Ну, першую ён паказвае мне. Ну тады, значит, яе няма. Калі ты не можаш знайсці, то ў беларускім... Ну, Kingdom Come Deliverance усе ёсць, ну так, старонкі нешта не знайшоў. Калі другой няма.
ты можаш зараз у браузер забіць Kingdom Come Deliverance 2 Steam, і калі цябе перакіне на старонку з пошука на старонку Steam, там будзе написано, што заблакавана ў вашым рэгіёне, скорей за ўсё, хутчэй за ўсё. Некае колдунство, ну-ка зараз Правер, ну калі ты там нават ці залагінены, ці не залагінены. Так, я праз браузер, у мяне ёсць лагінскі, так, Deliverance 2, так, Беларусі нема старонкі, так. Ну, шкада. Слухай, ты працаваў у кінаіндустрыі? Так выдатна атрымоўваецца гэта зрабіць. Хоць нешта выдатна атрымоўваецца. Вось, дарэчы, пра агучку у першай часткі агучкі было нашмат больш, там была і французская, і нямецкая, і чэшская для ўжо поўнага нейкага паглыблення ў гэта ўсё, і нават японская. Ну, цікава, што ў гэты раз мы бачым толькі адну агучку. Ну, магчыма, бліжэй да рэлізу мы ўжо штосьці больш інфы нейкай атрымаем.